падення, злітавався Пан всього створення, арханьола шлі для обвящення. Да Марії в Назарет спяшайся, ласки повна з ёю привітайся, Бог з тобою в благословленном часе. Панна в тишині псалтир читала, з арханьолом Божим розмовляла, над святим Писанням розважала. Арханьол той цнотой захопився, і з покори Панни ён дивився. Ти не бойся, Богу покорися, ти знайшла у Творці ласкав много, будеш називана Маті Бога, згодна з волею Господа святого. Син твой буде Єзусом названий, на збавлення душаў людських даний. Ти прийми усё, святая Панна, все ж Марія на душі тривожна, як твою спознать і волю Божа. Амен, так промовила пригожа, все життя своє того жадала, і молитви у небо посилала. Каб як ти промовив, так і стала. Тільки слови гети я сказала, з Духа Сина Божого почала, мир і радость в серці отчувала. О, святая Панна, дай нам силы, у радости часы и у день сумливый. Взглянь на нас, о Маті літостива, просим, каб прозмачи на прошение, мели мы провинов пробачение, в небе вечаистном збавлением. О, святая Панна, дай нам силы, в радости часы и в день сумливый. Взглянь на нас, о Маті літостива, просим, каб прозмачи на прошение, мели мы провинов пробачение, и в небе вечаисное збавление. До Марии был посланный Гавриэль, архангел славный, и от Троицы найсвятейшей каже Деве найчистейшей. Вітай, Панна, ласки повна, Бог з тобою благословлена. И
от Тройцы Найсвятейшей, кажа Деве Найчистейшей. Витай, Панна, ласки полна, Бог с тобою благословлена. Засмутила Деву мова, что почула от анёла. А как вспомнить Бога волю, то с покорною душою словы в сердце разважає, Божий сенс у їх шукає. Цуд був дивний, нечуваний, Габриель сказав до Панни, слови мудрые, святые, не полохайся, Мария, ласку ты знайшла у Пана, и его народишь сына. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Христос приходить у світ і каже: «Вось іду-ка виконать волю Твою, Божа». Гэтымі словамі антыфона на ўваход пачынаем святую імшу у дзень, калі касцёл святкуе урачыстасць звеставання Пана. За 9 месяцаў да Божага нараджэння мы адзначаем звеставанне, свята уцелаўлення Божага Слова. Прыняўшы Божае Слово, Марыя паказала сваю пакору. Служанка, новая Ева, якая праз паслухмянасць з'яўляецца маці новага чалавецтва. Найсвяцейшая ахвяра, якую мы цэлебруем сёння, з'яўляецца падзякай за ўвесь план збаўлення, які пачаў здзяйсняцца яшчэ перад уцелаўленнем, праз прыніжэнне Божага Сына на крыжы і узвышэнне у васкрасенні, каб весці нас, прыніжаных грахом, да славы з мёртвых паўстання. Будзем прасіць прабачэння нашых грахоў, каб Бог даў нам ласку быць удзельнікамі Яго збаўлення. З верай і надзеяй прадставім Пану Богу ўсе нашыя просьбы, інтэнцыі, асабліва якія заносілі пра трон Божы за заступніцтва Найсвяцейшай Марыі Панны падчас набажэнства. І, дзякуючы нашай супольнай малітве, будзем прасіць Бога патрэбнай ласкі для нас, для нашых сем'яў, каб Пан Бог умацаваў нас у веры, любові і надзеі. Таксама гэта асаблівы дзень, дзень святасці жыцця. Будзем маліць Бога за нашыя сем'і, за маці, якія чакаюць на нараджэнне дзіцяці, за бацькоў, якія моляцца аб дар зачацця, а таксама асаблівым чынам будзем атуляць новае жыццё, якому загражае смерць праз аборт, каб Пан Бог умацаваў маці, якія пачалі сваё дзіцятка у любові, і каб захавалі да моманту нараджэння аж да моманту натуральнай смерці. А на пачатку перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага.
Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сидишь праворучайца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Боже наш Отче, Ты пожадал, каб Твой спрадвечный Сын принял человечее тело во улоне Девы Марии. Учини, каб усех, хто визнає Його, як сапраўднага Бога і сапраўднага чалавека, атрымалі ўдзел у Яго боскай натуры, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання книги пророка Ісаї. У тыя дні Пан прамовіў да Ахаза такімі словамі: «Прасі Пана, Бога твайго, каб даў табе знак ці глыбока ў адхлані, ці высока ў гары». Але Ахаз адказаў: «Не буду прасіць і не буду выпрабоўваць Пана». Тады сказаў Ісая: «Паслухайце ж, дом Давідаў, ці мала вам, што дакучаеце людзям, дык вы яшчэ дакучаеце майму Богу? Таму Пан сам дасць вам знак. Вось дзева зачне і народзіць сына, і дасць яму імя Эммануэль, што значыць Бог з намі». Гэта Слова Божае. Приходжу, Боже, сповнить Твою волю. Приходжу, Боже, сповнить Твою волю. Ах, веры и приношения Ты не пожадал, али Ты открыл мне в уши. Усе спаления и ахвяры за грех Тебе Ты не потребуешь. Тады сказал я вось иду. Приходжу, Боже, сповнить Твою волю. У початку книги написано про меня:
я пожадал исполнять Твою волю, и Твои законы живут у сердце моим. Я обвящал Твою справедливость на великим сходе, и не закрывал устнов своих. Ты это ведаешь, о Пане. Приходжу, Божа, исполнить Твою волю. Справедливость Твою не ховаю я у сердце своим. Я обвящал Твою верность и Твое избавление. Я не таил Твоей милосердности и верности перед великой громадой. Приходжу, Божа, исполнить Твою волю. Чытанне паслання да габрэяў. Браты, немагчыма, каб кроў быкоў ды казлоў знішчала грахі. Хрыстус прыходзіць у свет і кажа: ахвяры і прынашэнні ты не захацеў, але цела падрыхтаваў мне. Усе спаленні і ахвяры за грэх не даспадобы табе. Тады я сказаў: вось, іду, як пачатку кнігі напісана пра мяне, каб выканаць волю Тваю, Божа. Перад гэтым ён сказаў: ахвяраў і прынашэнняў і усеспаленняў і ахвяраў за грэх, якія прыносяцца паводле закону, ты не захацеў і не ўпадабаў. Пасля ён сказаў: вось, іду, каб выканаць волю Тваю. Адмяняе першае, каб устанавіць другое. Паводле гэтай волі мы раз і назаўсёды асвечаныя ахвярою цела Езуса Хрыста. Гэта Слова Божие. Хвала Тебе, Владар веков. Хвала Тебе, Владар веков. Слово сталось телом и поселилось меж нами, и бачили мы славу Егонную. Хвала Тебе, Владар веков. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час Бог паслаў анёла Габрыэля ў горад Галілейскі, які называўся Назарэт, да дзевы, заручанай з мужам па імені Юзаф, з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, Пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку у Пана. І вось зачнеш ва ўлоне сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам Найвышэйшага, і дасць яму Пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага. І валадарыць будзе над домам Якуба вечна, і валадарству яго не будзе канца». А Марыя сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе, таму і народжанае святое будзе названа Сынам Божым. Вось і Альжбета, сваячка твая,
І яна зачала сына у старасці сваёй. І ёсць ужо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай, бо для Бога няма нічога немагчымага. Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле Твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Якże добра, што не мы выбіраем сабе маму. Якże добра, што тую, хто даў мне жыццё, выбраў Пан Бог, які найлепш ведае, якая мама для нас найлепшая. Пан Бог лепш ведае, што для чалавека сапраўднае добро. Бо з нашымі густамі, з нашымі пажаданнямі, желаннямі, невядома, да якіх скуткаў мы б навыбіраліся. А так, для кожнага з нас моя мама найлепшая. Калі наша мама найлепшая, то якая ж павінна была быць маці Сына Божага? Напэўна, найцудоўнейшая. Умілаваны ў Хрысце Пану, браты і сёстры, так у жыцці складаецца, што дзеці атрымоўваюць у спадчыне па сваіх бацьках, дзядах спадчыну, нейкую маёмасць, нейкія засобы, але атрымліваем таксама па продках нашых падабізну фізычную, целесную, псіхічную, нейкія гены. Але па нашых першых продках мы таксама атрымалі ўсё тое найцудоўнейшае, што Пан Бог меў у сваіх планах. Бо калі сатварыў чалавека, ён сказаў: гэта вельмі добра. Божае стварэнне, чалавек – гэта найцудоўнейшае тварэнне Бога Айца. Ён з любові даў чалавецтву пачатак. Але, на жаль, таксама з гэтым добром, праз людскую слабасць, праз людскую пыху мы таксама дзедзічылі у спадчыне грэх. Грэх першародны. І наступствы граху. А найбольш балючым гэта смерць. Але Пан Бог сваю любові не здраджаў ніколі. Ён даў абяцанне, што гэтую памылку, гэтую балючую чалавечую памылку ён направіць. Ён спашле збаўцу, месію. І вось народ выбраны, які перадаваў гэтую надзею з пакалення ў пакаленне, ён жыў гэтым. Спадзяваўся на момант, калі прыйдзе збаўца. Сёння ў першым чытанні мы таксама чуем, што хоць чалавек у сваёй слабасці, грэшнасці, хоць часамі здраджаў свайго апекуна Бога, правадыра, ён першы ідзе заўсёды насустрач чалавеку. Хоць чалавек можа не раз быць затвардзелым у сэрцы, але Бог кажа: я вам дам знак з вышыні. Вось дзева зачне народзіць сына і дасць яму імя Месія, Бог з намі. І вось наступіла гэта поўня часу. Той момант, калі Бог распачаў збаўчае дзела. Дзела збавення чалавецтва. Але каб гэта ўчыніць, дзіўна гэта гучыць, ён патрабаваў матчынага сэрца. Бо так пастанавіў, што збаўца прыйдзе як маленькае дзіцятка, якое народзіцца ў звычайнай сям'і, як кожны з нас.
каб быць да канца падобным да нас, апрача граху. І ось ён выбраў гэту дзеву, звычайную дзяўчыну, якая ўжо была заручана з Юзафам, фактычна ўжо была жонкай Юзафа, які у звычаям усходнім ужо прыгатаўляў дом, дзе будуць жыць разам. Ставілі нейкія свае планы, мары, надзеі. І вось момант, які Марыя вельмі моцна перажыла. Яна збянтэжылася, бо прыходзіць пасланец Божы і кажа: «Вітай, Марыя, поўная ласкі». Прывітанне, якога яна не спадзявалася. Поўная ласкі, гэта, можна сказаць, благаслаўлёная, без граху, шчаслівая. «Вітай, Марыя, поўна ласкі, пан з табою». Гэта пабожная, пакорная дзяўчына не магла гэтага зразумець да канца. Яна не адчувала сябе годнай, але адначасова яна збянтэжылася, што патрабуе ад яе Божы пасланец. Вось пачнеш і народзіш сына, якому дасі імя Езус. Ён будзе збаўца свету. І вось хвіліна праўды і выпрабавання. Мае дарагія, цяжка ўявіць сабе, што перажыла ў той момант Марыя. Ну, бо, фактычна кажучы па-людску, усе мары, планы яе рушацца. Ну, бо як вытлумачыць свайму мужу, што пад яе сэрцам будзе біцца новае жыццё? Што ва сваім улоне будзе насіць новае жыццё, калі як кажа анёлу: «Я ж не знаю яшчэ мужа». Як вытлумачыць знаёмым, сваякам, суседзям, што яна ў стане благаслаўлёным? Як вытлумачыць? Але усе гэтыя сумненні, усё гэта беспакойства яна пераадолела, бо даверылася Богу, заўфала Богу. Для яе быць слугой Пана найважнейшае. Яна адказала гэтым збаўчым словам, якое сёння ўспамінаем: «Фіат, амен, няхай мне станецца паводле твайго слова». Марыя не ведала, што яе чакае. З аднаго боку, гэта сапраўды Божая ласка. Яна выбраная. Яна будзе насіць пад сваім сэрцам новае жыццё Сына Божага. Яна атрымала так вялікую ласку. А з другога боку, як памятаем, падчас ахвяравання ў святыні прарок Сімеон, які ўзяў дзіцятка Езус і сказаў: «Гэта той, які прызначаны на паўстанне і ўпадак Ізраіля. Але тваё сэрца, тваю душу меч праб'е». Колькі ж гэтых нажэй, мячэй было ў сэрцы Марыі, якія прабівалі яе. Кожная маці, якія тут прысутнічаюць, шмат могуць расказаць, што знача быць мамай. Гэта недаспаныя начы, слёзы, перажывання, боль. Тут можна пералічваць шмат. Мы, дзеці, гэтага не разумеем. Але вы, мамы, больш можаце апавесці пра тое, што азначае матчынае сэрца. Але нам цяжка зразумець, што азначае
Марыі сэрца. Яе сэрца, якая перажыла боль крыжа. Нема большай пакуты і цярпення, калі маці хавае сваё дзіця, складае да гробу. Яна перажыла крыж. Крыж свайго сына, Сына Божага. Ці можам жа сёння мы яе называць сваёй мамай? Мы слабыя, грэшныя. Мы якія, можна казаць, сапраўды недастойныя гэтай Божай ласкі. Але так можам і патрэба яе называць сваёю маці. Бо Езус сказаў, што мы можам Бога называць сваім айцом. Абба, ойча, тата. Так тым больш можам называць Марыю сваёю мамай. Бо Ён яе даў нам за маці там на крыжы. І сёння кожны з нас можа прасіць у яе заступніцтва. Бо яна наша маці. Маці, якая пад крыжам стаяла. Маці, якая з сынам развітвалася. Яна вучыць нас пакоры. Цярпенне знесць нам дапаможа, бо яна моя і твоя мама. Амен. За хвіліну будзе вызнаваць нашу веру і на словы «І уцелавіўся ад Духа Святого з Дзевы Марыі» станем на калені. Веру ў адзінага Бога, Айца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Ва ўрачыстасць звеставання Пана з даверам узнясём да Айца Нябеснага нашыя пакорныя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён усяму свету абвяшчаў таямніцу уцелаўлення Божага Сына. Цябе просім. Молімся за тых, хто бярэ на сябе абавязак духоўнага ўсынаўлення зачатага дзіцяці, каб Панна Марыя дапамагала ім трываць у малітве. Цябе просім. Молімся за маці, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, каб, як Марыя, яны усведамлялі, што носяць пад сэрцам Божы дар і былі ўдзячныя Пану Богу. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за нашыя сем'і, каб у іх панавала атмасфера святой сям'і з Назарэта. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх нашых інтэнцыях, якія заносім сёння пра трон Божы падчас гэтай імшы складковай, каб, дзякуючы нашай супольнай малітве і заступніцтве Найсвяцейшай Панны Марыі, Пан Бог адарыў нас патрэбнымі ласкамі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб мы часта дзякавалі Богу за дары жыцця і веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане.
Боже, Ты дал нам Своего Сына, як Збавителя. Выслухай наши просьбы и падтрымай Твоей лаской на шляху до небесной Айчыны. Праз Христа Пана нашага. Amen. Вітай, Марія, Христова Маті, дозволь нам грешним Табі честь даті. Прийми ти наші просьби низькие, за нас молися. Вітай, Марія, прийми ти наші просьби низькие, за нас молися. Вітай, Марія. Молитесь, браты и сестры, как мою вашу охвяру, принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Пан Бог Бог прийме прийме ахвяру ахвяру з рук з рук Твоїх, Твоїх, на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Усемогутный Боже, утіловлення Твоего одинородного Сына стало початком Костьола. Просим Тебе, прими Его дары и учини капу гэтую урачистость, и Он с радостью удельничал у эухаристичной таямницы. Праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм, Угору серці. зносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Нябесны посланец абвясціў Марыі, што Твой Сын, каб збавіць чалавецтва, сам народзіцца сярод людзей. Найсвяцейшая Панна з верою прыняла Твоё Слово. Праз таямнічае дзеянне Духа Святога зачала Сына і з любоўю насіла Яго беззаганным у лоні. Ён споўніў абяцанні, дадзеныя Ізраілю, і аб'явіўся народам як доўгачаканы збаўца. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, Небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Гэта великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрал одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его у любови, разом с папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які опаснули у надеї на воскрешение, и про усіх, хто у Твоей ласці одышов з гэтага свету, и дозволим убачить святло обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили уделу житті вечным, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и обрадником, со святыми апостолами, со святым Михаилом Арханёлом и усіми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злога. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы до всялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христа, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленное, покликанное на вечеру Егоною. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будет здоровлена душа моя. Бог человеком стал для нас, перемянить хотел свет. Пане, приди, будь помеж нас у кожный час. Пане, приди,
колькі раз, что мы, браты и сестры, Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Маті Марію людям дав, шлях праз яє до Бога. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Прийми подяку, наш Боже Ойче, о володару могутний у небі. Ти нас покликав до віри. Прийми подяку, наш Боже Ойче, о володару могутний у небі, за дар святой Евхаристії. Прийми подяку, наш Боже Ойче, о володару могутний у небі. Ти нам грехи пробачаєш. Прийми подяку, наш Боже Ойче, о володару могутний у небі. Ти у нас життя одновляєш. Прийми подяку, наш Боже Ойче, о володару могутний у небі. Боже, ти з нами завсюди. Прийми подяку, наш Боже Ойче, о володару могутний у небі. Ти учинив нас братами. Прийми подяку, наш Боже Ойче, о володару могутний у небі. Молимся. Добрий Боже, нехай уділ у евхаристичних віри умацує у наших серцях віру у Єзуса Христа, який був зачатий з Панни Марії, каб ми завсюди визнавали, що Ён сапраўдны Бог і сапраўдны чалавек, і праз моц Яго з мертвых паўстання увайшлі ў вечную радасць, які жыве і валадарыць на векі вечныя.
Сегодня святовый дзень святасці жыцця. Гэта дзень, калі 9 месяцаў перад нараджэннем Пана Ісуса Касцёл моліцца аб святасць жыцця, аб тое, каб новае жыццё, якое пад сэрцам маці, а якому загражае небяспека аборту, Касцёл моліцца аб захаванні гэтага жыцця. Ёсць такая магчымасць у гэты дзень аферавацца, падняць абавязак малітвы за ненароджанае дзіцятка, якому загражае смерць, так называемая духоўная адопцыя дзіцяці ненароджанага. Мы не ведаем імені гэтага дзіцятка, але Бог ведае. І такая магчымасць, хто бы хацеў узяць на сябе абавязак маліцца за ненароджанае дзіцятка. Там пры канцы касцёла на століку ёсць такія абразікі, дзе напісана абавязак гэта кожны дзень маліцца частку святога ружанца і спецыяльная малітва, якая знаходзіцца на гэтым абразіку. Пасля імшы можна гэта ўзяць. А зараз, калі ласка, няхай падыдуць маці, якія чакаюць на нараджэнне дзіцяці, на благаславенства. Калі ласка, падыдзіце сюды бліжэй алтара. Молимся. Пане Боже, Створитель усіх людей, Твой Сын моцою Духа Святого народился з Панны Марыі, выплаціў даўні доўг першароднага граху і адкупіў чалавецтва. Прымі ласкава пакорна малітвы сваіх слугаў, якія просяць аб шчасці патомства, якое павінна прыйсці на гэты свет. Няхай шчасліва народзяць сваё дзіця, каб увайшлі да супольнасці Тваіх вернікаў і праз святыя паводзіны заслужылі вечнае жыццё праз Хрыста Пана нашага. Amen. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амен. Дзякую всім за супольную малітву, а прийміться зараз Божее благословенство. Пан з вами, И с Духом Твоим. нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Ідіть у супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Да Бога кличем мы с тобой, Магнификат, о Мария, Ты, Мати Наисвятейшая, нам Збавцу